Добры вечер, шановное господарство. Мы с вами тут, конечно, нас шмат. Мы, наверное, такого и чекали. Сегодня мы собираемся разом с музейным проектом «Просто слово» музея Якуба Коласа и Аляксеем Друпавым, гісторыкам, этнолагам, этнографам, знаўцай традыцыйнай культуры і традыцыйнага адзення. Сённяшняя лекцыя будзе прысвечана мужчынскаму строю. Ну, можа быць, на жаль, так склалася, што гэтая тэма не надта шмат гучыць у такой прасторы, па гэтаму менавіта мужчынскаму строю мы і вырашылі прысвяціць яе. Ну что ж, добрый день, рад вас всех витать на нашей лекции. Сапраўды, Вольга правильно сказала, да жалю, значна большая увага у даследчыкаў, гэта не толькі ў Беларусі, гэта амаль што ва ўсіх краінах, надаецца жаночаму адзенню. Ну, з аднаго боку, яно і зразумела, жаночае адзенне значна больш аздабляецца, чым мужчынскае, яно прывабнее, яго цікавей збіраць, яно ў адрозні ад мужчынскага вельмі лёгка, вельмі добра паказвае рэгіянальнасць, таму што мы зараз з вамі упэўнімся, што ў мужчынскім адзенні спрабаваць знайсці рэгіянальнасць не тое, каб вельмі проста. Таму сёння будзем агулам разглядаць мужчынскае адзенне. Што яно, з чаго складаецца, адкуль пайшло, чаму менавіта так? Ну, ёсць тут у нас маленечкі тэхнічны нюанс, некалькі фотаздымкаў, якія я хацеў паказаць, да жалю, тут не адлюстраваліся. На агульнае апавяданне яны нам ніяк не паўплываюць, ну, проста месцамі, дзе мусіла быць звязка, я буду проста прагаварваць. Ну, і пачнем мы з нашага традыцыйнага мужчынскага адзення, з чаго ж яно ў нас складаецца. Як бы вось, проста я пінчы на 30-е гады, такі прыгожанкі хлопец. Па сутнасці, строй адзення можна падзяліць на дзве часткі, на святочнае адзення і на працоўнае паўсядзённае адзення. Розніца там у асноўным у аздобе. Тут у нас, зразумела, хлопец у святочным адзенні, а абавязковыя элементы, які ў нас ёсць у мужчынскага камплекта, в прынцыпе, амаль усе яны ёсць і на мне, гэта кашуля, гэта нагавіцы, гэта паяс, і гэта галоўны ўбор. Ну, я ў хаце, таму галоўны ўбор у мяне ляжыць асобна. Гэта той неабходны мінімум, які абавязкова мусіць прысутнічаць. Ну, нагавіцы могуць адсутнічаць, калі гэта дзеці, падлеткі яшчэ там у сярэдзіне 19-го стагоддзя, ну, у асноўным так. Ну, і якраз такі з нашых нагавіцаў мы і пачнем. Звычайныя, простыя нагавіцы, з вёскі Капланцы Бярэзінскага раёна. Гэтая у нас фотаздымка з рускага этнаграфічнага музея. Перавезены туды простыя, шэрыя, льняныя, маглі быць з вялікай ластавіцы ўнізе, маглі быць з квадратам прашытым ўнізе. Ну, гэта класіка. Гэта нагавіцы, якія насіліся амаль увесь сезон. Зімой жа, апроч такіх льняных нагавіцаў, паверх іх, яны ўжо пачыналі выконваць ролю кальсонаў, апраналіся суконнікі. Ну, колеру, якая аўца была такога колеру, ці шэрыя, ці чорныя, ці белыя, зваленава, ці ткана прываленава сукна, больш цёплыя нагавіцы апраналіся, каб чалавек не мёрз. Гэта што тычыцца такіх простых працоўных нагавіцаў. Вы не паверыце. У нас былі і святочныя нагавіцы. Гэта, як бы, дакладна не магу сказаць, гэты фотаздымак з рускага музейнага каталага, калі не памыляюся, гэта не РЭМ, а з кунсткамеры быў фотаздымак, там яны атрыбуцыю ніякую не далі, апроч таго, што гэта Беларусь, беларусы, канец 19-го стагоддзя, не ідзюць межа стагоддзяў, нагавіцы вытканыя з ваўнянага палатна, якое тое ж самае, што жанчына ткала сабе на андарак, вырашыла, можна свайму хлопцу і святочныя нагавіцы пашыць, но класік, класіка. Класіка Беларусі, там, дзе не бачна, можна сэканоміць. Вось гэтую ластавіцу ўсё ж такі зрабілі простую льняную. І каб крыху больш праветрывалася, і проста эканомія, ну, слухайце, ну, сукняны, як бы, ўсё ж такі, а калі не зусім зіма, то трэба. Як бы такого простого крою у нас нагавіцы праіснавалі недзе да 20-30-х гадоў, пасля у нас прыходзіць мода. У нас з'яўляецца такая цудоўная рэч, як галіфэ. У 20-е годы мода на мілітарыстыку у нас і на захадзе, і на ўсходзе Беларусі, і недзе да 30-х-40-х гадоў, а месцамі і да 50-х, нашы хлопцы вельмі палюблялі галіфэ. Прычым, нехта мог хадзіць у тым, што яму засталося пасля службы ў войску, но шмат хто шыў з хатняга сукна. Такое, чым шырэй парашуты, тым лепш, тым больш ты сур'ёзны хлопец у нас на вёсцы. Ну, а пасля таго, як мода на галіфэ сыходзіць, в прынцыпі, у нас ўжо амаль паўсюлі строй, як такавы, сыходзіць, і пачалі ўжо хадзіць у крамных. Таму вось, но галіфэ ў нас, насамрэч, даволі добра паўплывала на развіццё нашага строя, ну, пра гэта мы крыху далей пагаворым. Гэта, што тычыцца нізу. Пераходзім да верху. Простая працоўная кашуля, зноў такі в камплект да тых працоўных штаноў, Капланцы, Бярэзінскі раён. Працоўныя кашулі шыліся звычайна з неадбеленага, больш такога грубага палатна льнянога. Крой у залежнасці ад рэгіёна там мог мяняцца, недзе адкладны каўнер, недзе каўнер стоечка, недзе амаль без каўнера, даўжыня
Тут уже довольно короткая, могли быть и у колена, туникоподобные кошули, просто перекладены пополам без швов, что так вот перекладывалось пополам. Полотно сшивалось, вставлялись рукавы, горловина прорезывалась. Что цікаво, вот могли крыху оздобляться. Вот у нас кошуля из вёски Крамок Осиповицкого района працовная, каунершек маленький стоечка, рукавы на три шверти. Рукавы не на всю должину, а на три шверти. Как человеку было простей працовать, потому что, когда у нас рукавы выпадают на працу, мы их и так хочем закасать, ну а на во что это робить, когда их можно одразу укоротить. Для большей зручности у нашей працы. Так как кошуля у нас порционная, звичайно, шилась из больше такого грубого полотна, каб не натирала шию, вот тут вельми добра башна, больше тонким полотном, те уже крамной тканиной, каунерчик вокруг шии подшивали, каб все ж таки нам было комфортно у такой кошульки працевать. Вот еще один вельми-вельми цікавый приклад працовной кошули. Это у нас Здамичи, Столинский район. Вот относно региональности, региональности кошулю. Вот той момент, когда региональность неде у нас працует. Когда мы важливо поглядим, вот что будет властиво для поудня Беларуси, вот такая вот прошвочка. И она у Калинковичах сустракается, крыху иншая, вот на Столинщине, по низу кошули, у инших регионах такой, ну, тут, умовно кажется, центр Полесья, крыху там на усход, оно есть, у инших местах нема. Тут еще, что вельми добра бачно, что это непосредственно Столинщина, у инших местовостях так не робили, подол кошули затканы, затканы вот такой цікавой полосой, и жаночие, и некоторые мужчинские кошули на Столинщине вот так затыкались, что нам как раз таки может подказать, за кого в регионах это кошуля, бо далек не завжди мы это у нас можем сказать. Кошуля такая довольно грубая, но еще працовная. Причем давая, по должине кошули, по сутности, мы можем глядеть на час ее створения. Чим довжей, тим старейше. Чим коротей, тим більш сучасною у нас іде кошуля. Поступово, шляхом свого розвиття, кошулі у нас укорочувалися, укорочувалися, укорочувалися. Як бачимо, працовні кошулі у нас можуть бути так само оздоблені і з манішкою, і з класикою, і з планишками. Но на конт оздоблення, ось ще одна цікава кошуля, Полоцький район, тут тяжко сказати, наскільки вона чи святочна, чи працовна, чи просто така повсюдна, має доволі стипле оздоблення. Таке рідко у нас тут зустрікається, оздоблення тільки на рукавах. Причому не каунерики рукавов, а кроху вище. Кроху затканого, кроху вишитого, каунер простенький, стоечка. І ще по стипленьких кошулях, кошуля з Кобринського району, початку стагоддя. Тут так само такий цікавий момент, не повсюдно Кобрин, но ось якраз таки у певних вёсках Кобринщини ось таке от чорне шво, чорне-чорне шво, которое проходить і уздовж маніжки, і неде там на нашим каунєри, може нам подказати, откуль гэтая кошуля. Знову таки, суцельна регіональність, отак от сказати докладно, вельми тяжко, но от по некоторым таким дробним нюансам, по технології вишивки, наприклад, тут ось у нас, ну, каунірики не вельми добра бачно, верхоплутом вишити так само, значить, поудень буде, і ось це чорні шовчики, певний регіон Кобринщини, ми можемо сказати, ну, ось ми поступово від більш дробного декора переходимо до більш багатого декора, тому що можуть бути упригожені каунір, можуть бути упригожені каунірики, ну, саме головне, що у нас є, це, звісно ж, треба, щоб була упригожена маніжка. Найбільш таке поширене, причому тут ми показуємо кошулю на фотоздымку Романюка і ось непосредно сам гэты прадмет, які калісьці Романюк у сваёй экспедыцыі адзняў. По сутнасці, ось гэта максімум. Максімум таго, што можа быць на аздабленні нашай кашулі. У нас аздоблены каўнер, у нас аздоблена манішка, аздоблены каўнерыкі, аздоблены падол. Падол у нас аздабляўся не так часта, но пры гэтым шмат у якіх рэгіёнах. Напрыклад, тут у нас усходнія палесі з аздабленнем падолу. Ну, от спачатку паглядзім, як яна у нас цудоўна кашуля аздоблена, такі высокі воротнік стоечка, манішка як галоўны атрыбут. Недзе можна сказаць, но далее мы упомянемся, что не завжди так можно сказать, что вот такие восьмиконцовые зорки, довольно буйные, червоные и черные, довольно уластивы для калинковицкого строя. И они для его уластивы. Но калинковицкие кошули могут выглядеть и крыху иначе. Знову-таки, материальная культура, она у нас речь такая. Подается, ты ее систему собрал, а тут соседние вёски, опс, а уже крыху не туды. То бок так вот докладно говорить тяжко, но... Ну, ось, наприклад, по оздобленню подолов усе, що було на Вітебщині. Ну, там ще плюс дві кошулі, ну, ось основна частка вітебських кошулів. То бок, яно у нас у
розных рэгіёнах Беларусі мог аздабляцца падобна, аздабляўся ён не так часта. Звязана это пэўна з тым, што нашым майстрыхам як-то для свайго мужыка манішкі хопіць. Навошта яму яшчэ падол расшываць, як бы час на яго марнаваць. Все ходзяць проста з вышытай манішкай, хай ён ходзіць з аздобленай манішкай. То бок, па сутнасці, аздабленне падола гэта не столькі нейкая рэгіянальная асаблівасць, колькі жаданне пэўнай майстрыхі паказаць, наколькі яна ўсё ж такі свайго мужчыну любіць і наколькі яна гатова ўкласціся ў яго святочнае адзенне. Таму што, напрыклад, Ганцавіцкі раён таксама, ўжо заходняе палесе, сустракаюцца кашулі з аздобленым падолам. То есть, пры вялікім жаданні на кожны рэгіён Беларусі такое можна знайсці, но яно не будзе як такая ўжо дакладная сістэма. Тое, што ў нас дакладная сістэма, гэта наяўнасць манішкі. Самае асноўнае месца, якое аздабляецца на святочнай кашулі, гэта манішка, вось гэтая планка, якая ў нас ашпільваецца, зашпільваецца на грудзёх. Прычым тут вельмі цікавы такі от экспанат, набор манішак. Некалькі манішак, яно ў нас Кобрынскага раёна, у Кобрынскім раёне маглі і на жаночую кашулю нашыць манішку, і на мужчынскую. Ну, то майстрыха сабрала іх цэлы набор. Звязана это насамрэч з тым, што кашулі ў нас даволі часта выношваюцца. Выношваюцца яны звычайна на плячох. Першае месца, якое ў нас паціраецца падчас жыцця, падчас працы, гэта плечы і каўнерыкі. Як бы грудзі яны збольшага ў нас не задзейнічаны. Таму даволі часта кашулю перашывалі, шылі новую кашулю, а ад старой кашулі адпарвалі манішку і вярталі і нашывалі на новую кашулю. І адна вось гэтая наша манішка вышытая магла перажыць і 5, і 6 кашуляў у працэсе свайго жыцця, пакуль сама ўжо не сыдзе ў нябыт. Адпаведна, даволі часта вось гэта адпарвалася, захоўвалася на будучыню, куды-небудзь прышыем, недзе гэтаму месца знойдзем. Ну, вось. Чэрск, Брэсцкі раён, дамачаўскі строй, манішка, расшытая такім даволі буйным геаметрычным арнаментам. У нас тут амаль пароўну чорнага і чырвонага колера. З аднаго боку можна сказаць, што в прынцыпе гэта тое, што ў нас наша дамачава вылучае. Пойдзем далей. Злева ў нас яшчэ адна дамачаўская кашуля, ўсё тое ж самае, буйная геаметрыя, чорны і чырвоны колер. Справа яшчэ адна дамачаўская кашуля. Геаметрыі няма. Тэхніка крыху іншая. Но як бы это кашулі з аднаго рэгіёна. То бок вось так вельмі вузка па мужчынскім кашулям, па рэгіёнам судзіць значна цяжэй, чым па жаночым. Вось Салігорскі раён, прыгожая манішка. Ну, вось даволі часта сустракаюцца такія пытанні. А ці ёсць у нас нейкі там мужыцкі арнамент? А вот ёсць у нас там жаночы арнамент. А вот які арнамент мне выбраць на мужыцкую кашулі, каб я сабе раптам жаночага нічога не вышыў? Ну, як я вам магу сказаць? Кашуля і хвартух. Адна вёска. Вельмі падобны арнамент. Адпаведна, вось такого, што гэта арнамент выразна мужчынскі, гэта арнамент выразна жаночы, казаць нельга. Таму што, в прынцыпе, вось нам матэрыяльная культура кажа, што ну, тут, па сутнасці, які ўзорнікі былі з тых узорнікаў вышывалі. Адпаведна, вось такой чоткай градацыі, калі вам пачне нехта даказаць, што вось гэты арнамент выключна мужчынскі, гэты арнамент выключна жаночы, гэта ўжо нейкая інтэрпрэтацыя, нейкая рэканструкцыя чалавека і як бы хутчэй за ўсё яна не слушная. Таму што, канешне, ёсць там пэўныя падыходы, як можна было б спрабаваць гэтым заняцца, но звычайна вся кабінетная інтэрпрэтацыя разбіваецца аб суворую матэрыяльную культуру. Як бы магла вышывацца не толькі геаметрыя, магла там на манішках быць даволі цікавая абстракцыя, вось у нас Касарычы, Глузскі раён, но ёсць яшчэ адзін такі цікавы момант. Даволі, о, яшчэ вельмі цікава, тут як бы Мастоўскі раён, ну, я так разумею, ад строй кашулі ад паролі манішку, ад паролі каўнерак. Пашылі новую кашулю, вырашылі ўпрыгожыць. Манішку нашылі туды, куды трэба. У нас засталося две палоскі ад нейкіх каўнерыкаў. Куды ж іх падзець? А вот сюды ж на грудзі нашылі. І ўсё. Як бы такая, это адзінкавая кашуля. Хутчэй за ўсё нейкая майстрыха вырашыла зрабіць крыху не так, як усе. Таму што новасць такі вельмі і вельмі цікавы момант. Но звярніце ўвагу, у нас тут ужо пачынаецца, як бы наша манішка падзелена на сетачку. Унутры сетачкі пэўныя ўзорчыкі. Тут яшчэ проста ўзорчыкі. Гэта, бадай, што самы распаўсюджаны тып для аздаблення нашых кашуляў. Таму што вось будзем глядзець, Лешня, Капыльскі раён, дробненькія васьміканцовыя зорачкі, расшытыя на нашай манішкі. Тут яны ў нас сабраны не ў сетачку. Паглядзім далей. Кобрынскі раён, васьміканцовыя зорачкі ўжо сабраныя ў сетачку.
калі не памыляюся, Салігорскі район. Тыя ж самыя васьміканцовыя зорачкі, ужо крыху іншым аздабленні, таксама сабраныя ў сетачку. Ляхавіцкі район, манішка вузейшая, тыя ж самыя васьміканцовыя зорачкі, сабраныя ў сетачку. То бок, вось, калі ты ў адной вёсцы, там, ну, пэўны рэгіён паглядзеў, пабачыў гэтыя зорачкі ў сетачку, вырашыў, во, цудоўна, вось так у гэтым раёне выглядала мужчынская кашуля. Праехал 200 кілометраў, тыя ж самыя зорачкі, крыху ў іншым варыянце, у тую ж самую сетачку. Пра што я і казаў? Па мужчынам значна цяжэй вызначаць рэгіянальнасць, чым па жанчынам. Ну, Светлагорскі раён. У аднаго хлопца у нас зорачкі ў сетачку, у другога ўжо раслінны такі геаметрычны арнамент. А перад гэтым мы бачылі шыкоўную кашулю. Это ўсё ў нас лічыцца калінкавіцкі строй з такой багатай геаметрыяй. Тут он паменей бывае. Но аснова для аздабленне, тое, што найбольш часта сустракаецца, гэта аздабленне манішкі. Манішка ў нас можа быць больш шырокай альбо менш шырокай. Гэта сават найбольш пашыраны варыянт мужчынскага адзення па аздабленні. Вось, напрыклад, можа быць чорная вышыўка, вельмі рэдка. Звычайна ўсё ж такі на Панямонні, на Гарадзеншыні, ну вось і ў Кобрынскім раёне ёсць адна кашуля, та кашуля з фондаў Брэсцкага абласнога краязнаўчага музея, чорная вышыўка. Хаця асноўны колер з чырвоны, чырвоны з чорным можа камбінавацца, ну вось, вельмі рэдка бывае і выключна чорная. Другі варыянт, насамрэч, зараз, калі людзі робяць сабе рэканструкцыю кашулі, яны даволі часта ідуць шляхам па гэтаму варыянту, калі ў нас разрэз на шыі ідзе пасярэдзіне, і з двух бакоў дзве планкі з вышыўкай. От шыра за ўвесь час, што я займаўся, што я даследаваў, глядзеў, на некаторых старых фотаздымках, там па Палесцю крыху ёсць, з глыбокаго, па-моему, адзін хлопец быў у такой кашулі, якая распілюцца папалам, вось у нас з Ганцавіцкага района ёсць адзін. І яшчэ адзін варыянт, калі не памыляюся, сходняе Палесце, гэта з калекцыі Кірчука ў Інстытуце культуры, дзе павышэнне кваліфікацыі праводзіцца, там у яго свой музейны пакойчык ёсць, і вось такая кашуля. Я ўжо пытаўся, адкуль, ён ужо не змог прыгадаць, ну вось недзе ў нейкім там 80-махнатым годзе кудысьці ездзіў, атрымаў такую кашулю, ну, глядзячы па ўсім, па тым, што гэта ў зборах ёсць, і што ён мог прыгадаць, падаецца ў сходняе Палесце. Ну, да жалю, дакладней не магу сказаць, спадар Кіршук сам мне дакладна не адказаў. Таксама ў нас разрэз пасярэдзіне. Па матэрыяльным, то, што я змог паглядзець, усяго дзве. Па старым фотаздымкам яшчэ некалькі. Зараз жа это ў нас найбольш такі пашыраны тып для тых, хто хоча сабе зрабіць рэканструкцыю строя просто з разрэзам пасярэдзіне. Яшчэ адзін варыянт, гэта калі ў нас адкладны каўнер, а аздабленне адкладнога каўнера. Ну, тут у нас кашуля аздобленая па падолу, на Бярэзінскі строй з выставы, ну, кашуля з фондаў Акадэміі навук была на выставе ў мастацкім музеі, у яго каўнер аздоблены. І вось такая цудоўная кашуля з аздобленым каўнерам са Столінскага раёна. Рыблячы, тут у нас выключна на сам наш каўнер, увесь момант аздобы і ідзе. Так, з метро папраўка, ласка, цярэблічы, цераблічы, як у вас там правільна гавораць? Цераблічы? О, цераблічы. На Століншыні не бываў, даруйце, калі кагосьці геаграфіі магу на это крыху падвесці. Крыху пра такія моманты, дзе рэгіянальны ўсё ж такі можна пабачыць. Гэта ўсход Беларусі, пад уплывам суседняй Расіі у нас з'яўляюцца кашулі-касавародкі. Кашуля з касым воратам, ён у нас не роўны, а касы аздоблены вышыўкай. Вось у нас, напрыклад, з Хоцімскага раёна, но не толькі яно было ў Хоцімскім раёне, в прынцыпе, ўсё памежжа Беларусі з Расіяй, ўсход, Магілёўшына, Віцебшына, маглі сустракацца такія кашулі з касым воратам. Вось яшчэ адзін цікавы варыянт, таксама Хоцімскі раён. Тут увогуле буйства ўсяго, таму што ў нас крой і кашуля на гэсцы, і з касым воратам, і з аздобленым падолам, і падол яшчэ па ўзорніку чалавечкамі нейкімі расшыты. Просто ўжо як маглі, так у нас і рабілі. Яшчэ адзін такі цікавы варыянт – кашуля з кроем на гэсцы, дзе аздоблена непасрэдна сама гэтая гэстка. Гэстка альбо какетка – такая квадратная планка, которая вставлялася, дзе рабілася шыя, дзе прыкрываліся рукавы, і два палатна спераду-ззаду на крой кашулі. Тут вось у нас, што цікава, вельмі рэдка такое сустракаецца. Вось калі жаночая кашуля адкуль-небудзь там з Гарадзеншыны, кроеная на гэсцы, у яе гэстка абавязкова вось так от расшыта. Тут мужчынская кашуля. Там папярэднюю мы бачылі, гэстка ёсць, гэстку не расшывалі. Тут зноў такі боханы Хоцімскі раён гэстку прыгора расшылі, прычым расшылі як спераду, так і ззаду. Ну, так от добранька, прыгоженька ў нас атрымалася.
адносна такіх найбольш. Ну, в прынцыпе, прыход гэсткі гэта ўжо ўплыў гарадской культуры, гарадской культуры, якая ўплывае на крой нашага адзення. А зараз пра самае незвычайнае. Мы прызвычаіліся, што калі мужчына, то яго аздоблены грудзі, калі жанчына, у яе аздоблены плечы. Ну, часам бывае і вось так. Піншына, затканы тут арнамент, мужчынская кашуля на плячох. Наўрад ці мужчына пераблытаў кашулю. То бок, вельмі-вельмі рэдка, но такія моманты ў нас сустракаліся. І вось яшчэ адзін цікавы момант, што ты такое? Яна атрыбутавана як мужчынская кашуля. Как бы манішка ёсць, да, ўсё добра. Плечы расшылі і каўнірыкі расшылі. І самае цікавае, ззаду ў яе шэсць тонкая затканая палосачка па падолу. Спераду няма, а ззаду ёсць. Но па інфармацыі ад здатчыкаў, па фондавым кнігам, гэта мужчынская кашуля. Можа быць памылка. А можа, вось, нехта... У, пара папярэдні ў нас таксама спалеся мужчына, якога плечыкі былі аздоблены сціпла. Можа быць, тут вырашылі найбольш так ужо па максімуму прыгожыць. Можа, гэта была вясельная кашуля ўжо. Жанчына вырашыла, дук, па самае не магу прыгожыць чалавека. Ну і яшчэ такі цікавы момант, гэта рэканструкцыя на Віцебшыні, вакол Віцебска практыкавалі кубавую набойку, ну, в прынцыпе, набіўныя тканіны ў нас і да асіповічаў даходзілі, но вось па фотаздымкам я такога не сустракаў, но спецыялісты Віцебскага метадычнага цэнтра народнай творчасці недзе знайшлі, што кашуля магла аздабляцца і набойкай мужчынская, как бы схема тая ж, манішка, падол, но аздобленыя не вышыўкай, аздобленыя кубавой набойкай. Тое, што ў нас на Віцебшыні, там вакол Віцебска ў асноўным сустракалася. З кашулямі разабраліся. Пераходзім да наступнага абавязковага элемента, гэта паяс. Тут у нас самы такі архаічны варыянт паяса, першая тэхналогія, якая да нас прыйшла, паяс плецены на сцяне альбо па-скандынаўску роблены спрэнгам. Такія шырокія чырвоныя паясы, ну, вядомы з часоў археалогіі, запорожскія казакі такія ж паясы насілі на Палесі і на заходнім і на ўсходнім, да сярэдзіны яшчэ 20-го стагоддзя такія паясы у нас сустракаліся і на Гомельшыні, і на Берасцейшыні. Паяс, тэхналогія спрэнг, плецены на сцяне, аснова проста навівалася між двумя палкамі на сцяне, і далі у нас спераду і ззаду ёсць ніткі. Все перабіралася пальцамі. Нітка сюды, нітка туды, нітка так-так все перабралі, палачкай замацавалі, паднялі наверх. Цяпер дзве нітачкі на сабе, адну назад, адна. Сабралі, паднялі наверх. Ён адначасова з двух канцоў пераплітаецца. Вось менавіта гэтае пераплецэнне, заплецэнне як сетка, яна атрымліваецца як сетка, калі яго расцягваеш, ён расцягваецца, бачна вось гэтая структура сеткі. Уласціва для такіх архаічных паясоў. Тут добра бачна, што пасля таго, як яго сплілі, у цэнтры, калі даходзіцца спецыяльнае такое злучальнае шво робіцца, просто там пецелька в пецельку, в пецельку, в пецельку, і ў адным месцы завязваецца. Архаіка, зноў-такі вядома з часоў археалогіі, і да сярэдзіны 20-го стагоддзя ў нас дажыла. У асноўным это шырокія чырвоныя паясы, але сустракаліся таксама і белыя. Вельмі-вельмі рэдка, но мог быць і белы. У гэтай тэхналогіі гэта ў нас заходняе Палесце. Насамрэч, калі ўжо спрабаваць шукаць рэгіянальнасць, то ў паясах. Аздабленне кашулі яно ў нас шмат дзе проста ўжо па ўзорнікам шылася. А вось паясы больш так дакладна могуць нам нешта падказаць. Яшчэ такі варыянт пояса плеценого спрэнгам, да Салігорскага раёна такая традыцыя даходзіла, то бок самая мяжа ў нас Палесі і цэнтральнай Беларусіі. Тут ён больш вузейшы, як бы туды на поўдзень, Століншына якая-небудзь шырэйшая, Салігорск вузейшы. Яшчэ адзін варыянт, калі мы кажам пра шырокія чырвоныя паясы, гэты паяс тканы ўжо, прычым ён тканы на ткацкім стане. На ткацкім стане саржавае перапляценне, шматнітовы ткацкі стан, у якім аснова чырвоная, уток чырвоны, ну каб зрабіць нам вось гэтыя палосачкі, уток мяняўся іншого колера. Якраз такі ў аздабленні гэтых палосак бачны ўзор елачка, што вось гэта саржавае перапляценне, то бок не проста ў два ніты, а ў 4-5 там ужо ці 6 трэба глядзець дакладна гэты паяс, у колькі нітоў гэтая саржа ў нас выткана. Зноў такі такое ў нас уласціва для Палесся. Калі пойдзем яшчэ па архаічным тэхнікам, таксама плецены, тут плецены паяс, но плецены ён іншай тэхналогіяй. Не як спрэнг паяс на сцяне, а гэты паяс заплітаецца як каса. Толькі касу з валасоў мы заплітаем з трох пасмаў, а гэты паяс мы заплітаем з 26 пасмаў. Ці ад большай колькасці пасмаў. Там ёсць некалькі варыянтаў, якія перапляценні туды задаваць.
як бы найбольш пашыраны такія паясы у нас усё ж такі на памежы з балтыйскімі краінамі, на памежы з Літвой, на памежы з Латвіяй, і ў Літве такія паясы сустракаюцца, але тэхналогія была распаўсюджана ў пэўны час па ўсёй Беларусі, таму што, як мы бачым, у нас тут паяс са Слуцкага раёна, фотаздымак з Палесся, такія плеценыя рукамі паясы прысутнічалі як бы шмат дзе, но найбольш ўсё ж такі распаўсюду дасягнулі на памежы з балтыйскімі краінамі. Яшчэ адна спецыфіка ўжо заходняго Палесся, калі ў нас паяс тканы, тканы на ніту альбо тканы на бярдзе, гэта паласа. Каларыстыка можа быць розная, шырыня палосак, там набор можа быць розным, но вось гэтая гарызантальная паласа, паласатасць нашага паяса. Вось тут у нас Ганцавіцкі раён, на тое ж самае можна і ў Драгічынскім раёне, і ў Кобрынскім раёне пабачыць. Вось такія паласатыя, Іванаўскі раён, паласатыя паясы. Што тычыцца тканых на ніту альбо тканых на бярдзе. Таксама на бярдзе можна ткаць паясы ўжо узорныя з геаметрычнымі ўзорамі, што ў нас будзе крыху складаней, як бы па ўзорам ужо там прасцей. От, напрыклад, у Светлагорскім раёне тканыя на бярдзе паясы сустракаліся толькі ў мужчын. Жанчыны у калінкавіцкім строі паясы не апраналі. Мужчыны апраналі такія даволі шырокія, з бардзюрчкамі па краям, у цэнтры з геаметрычным арнаментам. Вось, шырыня паяса мужчынскага, пэўнае аздабленне, вось, можа нам падказаць гэтую рэгіянальнасць на ўсходняе Палесе. Далі ўжо трэба глядзець непасрэдна па ўзору. Дзесьці такі ўзор, недзе такі. І па каларыстыкі, напрыклад, асіповічы больш раннія. Вось, ну, тут у нас Старадарожскі раён, побач на беларусы сакуны выкарыстоўвалі чырвоны і жоўты колер. Жоўты, не белы. І як бы вельмі любілі, і ў аздабленні гарсэтаў жаночых, это чырвоны, жоўты колер ёсць. Як бы думаеш, чаму, пачынаеш займацца кабінетнымі ізысканнямі, чырвоны колер у нас сімвалізуе то, жоўты колер сімвалізуе то. Пасля адчыняеш серва, беларусы сакуны і чытаеш. Беларусы сакуны жывуць у балатах, жывуць у лясах, там всё іх цяжка, всё ім дрэнна, всё такія ізаляваныя ў сваім гэтым свеце. І вось са сваіх гэтых мясцінаў яны навучыліся здабываць толькі тры колеры. З балотнай руды здабывалі: чырвоны, жоўты і чорны. І як яны навучыліся там 500 год таму ці 1000 год таму насельнікі гэтых мясцін здабываць гэтых тры колеры, так гэта іх тры колеры ў іх і замацаваліся. Чырвоны, жоўты і чорны. Для аздаблення ўсяго. Чырвоны, жоўты і чорны. І калі ўжо з'яўляюцца хімічныя анілінавыя фарбавальнікі на рынку, гэта ў нас канец 19-го стагоддзя, то як бы яны крыху прыходзяць на замену. Вось ужо фіялетавы з'яўляецца колер, но вот эта жалтізна у нас усё ж такі застаецца. Тут у нас ужо мы пераходзім да іншай тэхналогіі ткацтва. Паясы могуць быць яшчэ тканымі на дошачках. Калі на бярдзе яно па сутнасці дае тое ж самае, што два ніты ў ткацкім стане, адкрылі ткацкі з'еў, прагналі, закрылі, памянялі, ходзім туды-сюды, то дошачкі там 4 і пэўным чынам все эти сабраныя дошачкі з аснаванымі ніткамі трэба круціць. Як па мне, ў разы складаней, но людзі кажуць, камусьці дошачкі прасцей, камусьці бярдо прасцей, тут ужо як каму. Но адносна ўзораў паясоў тканых на дошачках, зноў такі, вось правы паяс, там вельмі просты такі ўзорчык в зубчыкі, шмат дзе можа быць, левы ўжо спрабавалі рабіць геаметрыю. Но што цікава, зноў такі па такіх дробных момантах, афармленне канцоў паяса, вот такія плоскія касічкі. Некалькіх плоскіх касічак, якія ў нас умоўна кажуць, як бабровы хвост будуць ляжаць. Гэта вось асіповічы, старыя дарогі, там такое любілі. У іншых мясцовасцях так звычайна не рабілі. То бок, калі мы ўжо жадаем знайсці пэўную рэгіянальнасць, яе трэба глядзець не ў вялікім, а ў малым. Найбольш заможныя сяляне маглі, канешне ж, насіць і скураныя паясы. Гэта ў нас Глыбоцкі раён пачатку 20-го стагоддзя. Ну, скураныя паясы, зноў-такі, чалавек заможны, можа сабе дазволіць. Як пісаў Чэслы Пяткевіч, мужык за раменчык і жалезку ўдавіцца. Ён апісваў простае сялянства канца 19-го стагоддзя. Любы кавалак скуры, любы кавалак метала, вялікае багацце. Прасцей скуры кавалак пусціць на конскую збрую, таму што конь табе патрэбен, каб працаваць на полі, каб ездзіць на кірмаш, чым сабе на пояс. Сабе на пузо можна ўжо і выткаць. Таму ўжо скураны паяс, гэта ў нас паказчык заможнасці чалавека. Элемент, які з'яўляецца пад уплывам гарадской моды, это камізэлькі. Зноў такі, камізэлькі былі, в прынцыпе, паўсюль, но вельмі рэдка.
калі чалавек быў даволі заможны, калі чалавек часта бываў у горадзе, калі чалавек бачыў мешчан, прыходзіў да жонкі, казаў: «Жонка, хачу вось так». Вось тут якраз такі той выпадак, калі прыйшоў да жонкі. То бок за даматканай тканіны пашытая камізэлька, вось фотаздымак з таго дзе з Пухавіцкага раёна, з Бярэзінскага раёна, з суседняга раёна, з рускага этнаграфічнага музея экспанат. Вельмі падобная камізэлька. Тут, в прынцыпе, ўсё проста ўжо. Простая інтэрпрэтацыя, паглядзелі як там, выкраілі як змаглі, атрымалі. Недзе яны былі ўжо такі максімальна на гарадскі манер. У нас як бы па сутнасці сказаць, што ў пэўным рэгіёне ўсе мужчыны насілі камізэльку, нельга. Насілі заможныя, тых, хто мог яе недзе пабачыць, мог сабе такое дазволіць. І пакроем камізэлек вось тут, в прынцыпе, амаль што ўжо ў мястэчку куплялі. Вось таксама. Камізэлька, хутчэй за ўсё замоўленая, куплёная ў мястэчкі, Кобрынскі раён. Адразу бачна, што ў нас там уплыў мястэчка, уплыў горада, што не самі ўжо рабілі. Гэта вот этот хлясцік на спіне. Таму што ў горадзе так трэба, ў горадзе гэта мода. Просты селянін, лішні кавалак тканіны пускаць проста, каб яно там недзе вісела, ніколі не будзе. Таму што ўсё ў нас ідзе кудысьці, ўсё ідзе з пэўнай патрэбай. Ну, тут ўжо і барты гэтай вострыя. Ну, як бы з канца 19-го стагоддзя, там, дзе бліжэй да гарадоў мястэчак, у нас пачынаюць з'яўляцца камізэлькі, ўжо ў 20-е і 30-е годы яны становяцца больш пашыранымі на сяле. Вось такі вельмі цікавы варыянт двубортнай камізэлькі. І з кішэнямі, вось просто франт быў. Вот Браслаўскі район. Ну і варыянт, калі камізэлька у нас была не толькі па модзе, але і таму, што мусіць быць нейкі функцыянал, уцеплённы варыянт па лесе 30-е гады, як бы, калі, ну, целагрэйка, як гэта у нас нашы ўсходнія суседзі кажуць, што-небудзь цёпленькае падапрануць, можна было і так. Яшчэ вельмі цікавы варыянт, фотаздымкі Луізы Арнербойт, верхняя кашуля, рыбак, піншына, з тканіны шматнітовай, такой вытканай, прыгожай. Як бы самае цікавае, што сама Луіза Арнербойт, калі давала подпісы да гэтых фотаздымкаў, яна пісала «Old Believers». Тобаку на англійскай мове так прынята называць старавераў, старабрацаў, але старабрацы на піншыне. Я пра гэта я асабліва нідзе не чытаў. Што б там не значыло, но вось толькі на піншыне я вось такі варыянт другой верхняй кашулі ўжо з такой каляровай тканіны змог знайсці. Ну, зараз. Зараз пераходзім да верхняга адзення. Верхняе адзенне гэта перадусім такая демісезонная світка. Малюнак 18-го стагоддзя, малюнак 19-го стагоддзя, в прынцыпе, звычайная простая світка. Самы просты варыянт світкі, світка халатнага кроя, світка з вусамі. У нас ёсць спінка роўная, у нас ёсць два крыся запашныя, адно туды, другі накрываемся. І па бакам, дзе ў нас спінка і кожная з крысёў, вставляецца клін, трохкутны клін, які называлі ў народзе вусамі. Світка з вусамі. Як бы па рэгіянальнасці світак будзе тут маленькі нюанс. Ну, вось, світка простая з Пінскага раёна. Колер, звычайна, воўну на світкі не фарбавалі. То бок, зноў-такі, якога колеру ў нас былі оўцы, такога колеру ў нас і атрымлівалася сукно. Но як бы лічылася, што ўсё ж такі на ўсходзе Беларусі больш паважалі белого колеру сукно, белыя світкі, як бы цэнтр Беларусі, захад Беларусі, і шэрые, і бежавыя, і светлыя, і цямнейшыя, і нават чорныя маглі быць. І па Магілёўшыні яшчэ адзін цікавы момант, па краям крыся світка аздаблялася звычайна вось такім сіненькім канцікам. Сіні канцік, то фотаздымак з Магілёўскага музея. Вось на Магілёўшыну, на ўсход Беларусі, такі дэкор для світкі ў нас уласцівы. Ну, звычайна, мужчынская світка ніяк не аздаблялася, таму што там на палесі жаночыя світкі, кобрынскія, з гэтымі пумпонамі, все расшытыя, мужчынскія, больш сціпленькія.
пад уплывам гарадской моды крой світкі ў нас пачынае мяняцца. І, напрыклад, там, ну, фотаздымак Сербава быў з вёскі Лушнікі Слуцкага раёна, дзе жылі выбранцы. Там світкі ўжо былі з адкладзенымі каўнерыкамі, больш крыху прыталеныя на ўзор сюртука, на ўзор гарадскога сюртука. Такое ў нас пачынае пранікаць. Ну, выбранцы ўвогуле яны там свая каста, больш прывілеяванае сялянства вакол Слуцка. З 17-го стагоддзя іх там ідзе традыцыя, калі радзівілы бралі з сямі вёсак вакол Слуцка, сялян сабе на службу ў міліцыю. Ну, умоўна кажучы, як зараз модна казаць, прыватная вайсковая кампанія была ў кожнага магната. У тым ліку ў радзівіла хлопцы гэтыя там служылі, пэўны час адслужылі, вярталіся назад на вёскі. Ну, вось гэтыя вёскі, з якіх хлопцаў, там, па-моему, з 20 хлопцаў аднаго забіралі, яны карысталіся пэўнымі прывілеямі. Яны не плацілі падаткі, яны ўжо як бы, у сацыяльным стане былі на ўзроўні вышэйшай за вакольных сялян. І вось там, зразумела, пад гэтым уплывам і мешанская культура пранікае хутчэй, і ўжо крой нашого верхняга адзення мяняецца. Яшчэ адзін цікавы момант, на Віцебшыне ёсць такі варыянт верхняга адзення, як насоў. Ну, насунуць на сабе. Калі світка ў нас ваўняная, больш цёплая, то насоў у нас звычайна ільняны, больш такі прахладны, з такім... Вось тут у нас насоў з вельмі такім складаным кроем, не проста халатны крой, тут у нас і фігурная спінка, і па некалькі клінышкаў ўстаўленая. І што цікава, зараз мы перайдзем да наступнага фотаздымка, каб зразумець, што ў нас там з гэтым насовам. Не так он шнурамі аздоблены. Гэта ў нас, зверніце ўвагу, вытканы саржай. То бок не проста белае палатно, а палатно саржавым перапляценнем в ромбікі ідзе, аздоблены шнуром. Некаторыя віцебскія даследчыкі звязваюць вось гэтыя насовы з уплывам стараверскай культуры. У Латвіі стараверы нешта падобнае носяць. У мяне ёсць думка, што гэта можа быць звязана з кліматам. Таму што як бы, насамрэч Беларусь краіна кантрастаў. Мы за гэтую зіму ўжо бачылі, у Брэсце плюс 1, у Віцебску мінус 15. Як бы, клімат і раней быў прыкладна, туды-сюды. І калі ты недзе там, пад Пінскам, ідзеш у канцы лета, у пачатку восені, кудысьці на гулянку надоўга, вечарам табе ўсё яшчэ цёпла ў звычайнай ільняной кашулі. Калі ж ты ідзеш так надоўга на гулянку недзе пад Віцебскам, вечарам ужо холадна, але ж ваўняную світку, вялікую цяжкую, ты з сабой цягаць не будзеш, бо ў ёй будзе спякотна. Ну, нешта накінуць на сабе вечарам было б ужо неблага. Таму там і з'яўляюцца варыянты такіх насоваў, якія не настолькі цёплыя, як світка, но на прахладныя вечары ўжо нешта накінуць сабе паверх кашулі было б вельмі і вельмі добра. На, як бы, на паўночным захадзе Міншыны, на Гарадзеншыне, на крыху на Віцебшыне прысутнічаў яшчэ такі элемент адзення, як бурнос. Тут ужо больш такі гарадскі крой. І галоўная адметнасць нашых бурносаў – гэта іх башлыкі. Выглядае гэта вось так. Вельмі цікавая форма башлыка. Ну, памер крыху не мой, но я не знайшоў чалавека пабуйней, каб гэта сфоткаць. Як бы бурнос, звычайна яны двубортныя, ззаду вось мы бачым, у нас ёсць ну, гэтыя хлясцікі, якія селяніну не патрэбны, но раз мода, значыць мода. Распаўсюдзіліся яны ўжо даволі масава ў пачатку 20-го стагоддзя, но пэўна яшчэ ў канцы 19-го пачынаюць пранікаць. Башлыкі звычайна былі прышпільныя. То бок яны альбо на гузіках, альбо веровачка вцягвалася, вельмі рэдка былі прышытыя башлыкі. То бок калі што, башлык можна было з нашага бурноса ізяць. Ну і, канешне ж, галоўнае верхняе адзенне – гэта кажух. Кажух – это, бадай, што самае каштоўнае, што было ў чалавека. Згодна са статутам Вялікого княства Літоўскага 1588 года, у нас там ўсё было добра прапісана, за кражу кажуха трэба было плаціць капу грошай. 60 грошай за кражу кажуха. За кражу вала альбо каня простага плацілі 2 капы грошай. То бок можна было скрасці 2 кажуха альбо аднаго каня. За свінню 20 грошай, то бок альбо адзін кажух, альбо 3 свінні. То бок вось, наколькі гэта істотная рэч. Кажух рэч добрая, рэч цёплая. Рэч, якая праіснавала ў нас даволі доўга. Вось, у 30-е годы у Польшы здарыўся поўны проста там медыя-бомба. Палішукі прыйшлі ў Варшаву да прэзідэнта з чалабітнай. Прасілі нечага. Прыйшлі пехам у кажухах.
Нават у газетах пра гэта напісалі, все было просто, просто гэтыя цудоўныя мужчыны выклікалі фурор. Ну, у звычайным свеце кажуху выглядае вось так. Зноў такі наконт каштоўнасці кажуха. Каштоўнасць кажуха, яна захавалася ў людзей нават зараз. У меня была сітуацыя, праезжаем экспедыцыю, Астравецкі район, заходзім на хутар да чалавека, там што там можа, што можаце перадаць в дару музею, там іконы друкаваныя, там мялка, яшчэ нешта, ўсё гэта ён нам спакойна перадае ў дар. Кажу, можна на гару залезу, пагляджу, можа там што ёсць, строй, лезь. Залажу на гару, вісяць два кажухі. Ну, ўжо даўно вісяць, можа год 20 яны на той гары вісяць. Бяру кажухі, пытаюся, а кажухі? А вось за кажухі прыйдзецца заплаціць. Я ў гэтых кажухах у Вільню на кані ездзіў. Так, ікону, там мялку, рушнікі, ну, надо в музей забірайце, а вось за кажухі прыйдзецца заплаціць. Так, у народзе вось гэта па сённяшні дзень, што кажух гэта вельмі такая добрая. Ну, насамрэч штука не прадуваецца, цёплая. Як бы вот такое надвор'е, як учора, самае то было па кажуху праходзіць. Звычайна кажух быў вось такога карычневага колеру, таму што калі аўчыну на яго рыхтавалі, яе дубілі, прычым дубілі вельмі проста, аўчыну вот так вот выкладалі, скурай наверх, поўсцю ўніз, падгіналі краі і туды наверх залівалі адвар альбо альховых шышак, альбо дубовай кары. Вось ён там ляжаў пэўны час. І за гэты час ён і дубіў скуру і надаваў вось такі адметны колер, такі карышніваты. Ну, а недзе былі франты, каторыя хацелі свой кажух адбіліць. То ў нас кажух з Ганцавіцкага района. Ну, дзе ў нас самыя лепшыя кажухі? У Моталі, зразумела. Ну, ось тут Камянецкі район, но хлопчык хутчэй за ўсё ў Моталькім кажуху. Ён у нас ўжо такі і каратенькі, і падбіты апушачкай паўсюль, і расшыты, і ўпрыгожаны. Як бы лічыцца, што ў Моталі вынайшлі дублёнку. Ну, как бы кажух, это і ёсць тая ж самая дублёнка, но просто Моталь яе смог папулярызаваць і адправіць далей у народ. Плюс такі ўкарочаны варыянт кажуха. Так, як я ўжо сказаў, кажух у нас гэта самае дарагое, самае святое. І вось гэта наша самае дарагое, самае святое трэба берагчы. Таму паверх кажуха даволі часта апраналі сермягу. Ось у нас фотаздымкі з пінскага кірмаша, сермяга на такім кавалеры ў кажуху і сермяга на кавалеры ў такім паліто, там бурносам это нельга назваць, таму што там іх не было, он без этого башлака, но вось чаму? Ну, знову-таки, кажух гэта дорага. Усякае ў дарозе можа здарыцца, да не толькі ў дарозе, чыстіць пасля кажух, прасцей сермягу, пайшоў папраў. Збольшага я задача была проста засцерагчы наш кажух ад рознага забруджвання. Вось таксама цудоўны хлопец, мы паступова пераходзім да галаўных убораў. Тут он у кажуху, паверх кажуха сермяга, на галаве магерка, валеная шапка, якая ў нас атрымала распаўсюд з 16-го стагоддзя разам са Стэфанам Баторыем, магерка, мадьярка, венгерская шапка. Караля ўзялі з Вугоршчыны, вось ён нам некалькі такіх новаўводзінаў прывёў, у тым ліку і валеныя шапкі. Дарэчы, рамяство па валянню ў нас называецца шапавальства. Тобок у асноўным рабілі шапкі, а не валёнкі. І вельмі цікавы момант, шалікаў у нас ніколі не было, бралі звычайную ваўняную хустку. У мужчыны на шыі вельмі добра бачна хустка. Добры зімовы лук. Ну, вось розныя варыянты шапак з сярэдзіны 19-го стагоддзя, якія ў нас былі. І класічная шапка з апушкай. І вось такі звер, пра якога ўсе кажуць, но ніхто не бачыў. Гэта аблавуха. Вось наша цудоўная шапка аблавуха, у самай краілася чатырох кліноў, самы просты варыянт вось так, пакуль не холадна. Можна насіць яе вось так. Калі стала крыху халаднавата, мы вухі дасталі, назад адправілі і закрылі сябе толькі вухі. Калі нам становіцца зусім халодна, мы адпускаем два гэтых кліны, вось там яна аблавуха, два вуха, і адправляем іх сабе пад бораду. Всё, цёпленька, зручненька, можна хадзіць. У мінус 25 у ёй хадзіў, вусы замёрзлі, шапка замёрзла, я не замёрз. Табак, пра гэтыя аблавухі шмат дзе кажуць, но каб знайсці вось такое што-то арыгінальнае, ось на малюнках раз, два. Гэта рэканструкцыя, зразумела, пашытая. Апроч аблавухі, которая збіралася-разбіралася, у нас насілі шапкі кучмы. Просто купал. Просто купал заўчыны. У асноўным кучмы насіліся на палесі,
Ну, маглі крыху шырэй у нас з'яўляцца. У сярэдзіне 19-го стагоддзя пад уплывам гарадской моды у нас з'яўляюцца картузы. Картуз, галаўны ўбор фуражачнага тыпа, прыходзіць на землі ўсходняй Еўропы з Нідэрляндаў у канцы 18-го стагоддзя і пачынае распаўсюджвацца спачатку ў гарадскім асяродку, з гарадскога асяродка трапляе ў мяшанскі асяродак і адтуль ўжо ў нас трапляе ў сялянскі асяродак. Вось тут якраз такі там чамусьці фотаздымак не загрузіўся, бачны вось гэтыя злучнікоў нашы хлопцы, выбранцы, у іх ужо, што я казаў, і адкладзеныя каўнеры на світках, і каўнерчык так падрэзаны пад узор сурдутаў гарадскіх сярэдзіны 19-го стагоддзя. Картузы былі абсалютна рознымі. Вось тут ужо на хлопцы далі больш мягкі картуз. Тут, ну, 30-е годы пад уплывам горада і кепкі восьмиклінкі трапляюць, які па ўсёй Еўропе былі распаўсюджаны на нашыя землі. Вось картуз, які пашыты ўжо пад уплывам такой вайсковай моды, савецкая палявая фуражка 30-х гадоў амаль што крыху пераробленая. Ну, Валожынскі раён ўсё ж такі крыху іншая мода была. Апроч картузоў, самае такое пашыранае гэта брыль. Брыль, саламяны капялюш, фотаздымак спіншыны, рэальны аб'ект спіншыны. Знову-таки, зверніть увагу, тут, як бачите, соломка у нас тоненькая і темненькая. Коли ми поедемо на Вітебщину, соломка широкая і світленькая, так само 40-е годы. І крыху у нас верха адрознівається, форма крыху розная. Ну, якби носились яны летом, головная задача – абараніць от сонца, от сонячного праменя, каб у твар яно тобі не світило. Соломи. Маглі і картузы заплітаць, но гэта ўжо больш як такая рэч сувенірная, рэч даволі позняя. Ўсё ж такі, у асноўным у нас былі брылі. Абутак. Абутак вельмі коротка. Асноўны абутак гэта лапці, звычайныя лыкавыя лапці. Хто пазаможней мог сабе дазволіць скураныя пасталы? Пасталы, ось ты, што ў нас тут паказаны са свінячай скуры зроблены, но маглі ў асноўным ўсё ж такі з ялавінай скуры рабіліся. Пераважалі яны ў нас на захадзе, на паўночным захадзе Беларусі, ну, в прынцыпе, маглі сустракацца шмат дзе, просто там іх значна больш. Хто ўжо пакашык заможнасці, вядома, это што лапці, што пасталы з часоў сярэднявечча. У археалагічнай знаходкі такого кшталту абутка ёсць. То бок пасталы збольшага это пакашык заможнасці. Ну, напрыклад, калі вы трапіце ў музей дзе-небудзь там на Смаргоншчыне, там іх будзе шмат. Калі трапіце дзе-небудзь на Міншчыне, калі адна-дзве пары будуць, гэта ўжо добра. То бок пераважалі скураныя пасталы на паўночным захадзе Беларусі, но маглі сустракацца ў іншых рэгіёнах. Лапці, класічныя беларускія лапці, лапці з вокам, прамога пляцення, па ўсёй тэрыторыі Беларусі у нас яны ёсць. Скураныя боты з'ела моль на нашым, таму пераходзім адразу да валёнкаў. Валёнкі, як такі абутак, насамрэч даволі позна ў нас з'яўляюцца. І вось такія класічныя валёнкі, тое, што ў нас рабілася, вывальваліся з лямцу нашай валёнкі, і абавязкова скураныя былі прошвы на падэшву і скураная пятышка, тое месца, якое можа замокнуць. Все мы ведаем дрыбінскіх шапавалаў, якія ў дрыбіні на гэтым спецыялізуюцца і сидзелі на сваёй мясцовасці для ўсіх выраблялі, але шмат у якіх рэгіёнах Беларусі шапавальства было адыходным промыслам. Чалавек шапавал, што сыходзіў са сваёй вёскі недзе на 4 месяцы у вандроўку па вакольных вёсках. І каму рабіў валёнкі, у таго дома і жыў. З сабой ён браў самы неабходны мінімум, браў бязмен, каб узважыць, колькі воўны яму трэба. У сярэднім на жаночую пару сыходзіла каля там 600-700 грамаў воўны, на мужыцкую каля кілаграма воўны свежай пастрыжаны. І браў валькі, каторымі гэта ўсё і звальвалася. Валялі выключна пры дапамозе гарачай вады, нічога іншага ў нас не дадавалася. Як вся эта штука была зваляна на калодках, які ён таксама браў з сабой пад пэўны памер, падганялася, адпраўлялася сохнуць у печку. У простую печку, растопленую як на хлеб, увечары ставілася, усю ноч валёнкі самі там па сабе сохлі. Пакуль ён для пэўнай сям'і рабіў валёнкі, ён у гэтай жа хаце і жыў, яго там кармілі, зрабіў,
Прычым, звычайна рабіўся той аўчыны, якую там і выдавалі адразу, што там яны вычосваўся і заваліў і пераходзіў у іншую вёску. І вось так от вандруючы, зарабляў грошы. Даводзілася апытваць жанчыну, чый бацька быў шапавалам у 30-е і 40-е гады, казала, як бацька вяртаўся, у іх у доме было проста шчасце. І дзецям гасцінцы прывезе і маці новую хустку, таму што грошы зарабіў. Гэта было ў Светлагорскім раёне, ну і на цэнтральнай Беларусі таксама вось такі адыходны промысел шапавальства ў нас прысутнічаў. Ну і пераходзім да самага цікавага, да аксесуараў. Зараз у нас аксесуары гэта ўсё ж такі атрыбут жаночы. Раней гэта быў атрыбут мужчынскі. Вось такія ў нас цудоўныя хлопцы з Хатынічаў. Зараз это Ганцавіцкі раён з такімі вось дробнымі скуранымі торбачкамі. З гэтымі торбачкамі ёсць адзін такі цікавы нюанс. Вось такая торбачка толькі з Луніцкага раёна, у Рэмі ўсё ж такі... Этнографы, якія ў пачатку 20-го стагоддзя даследавалі Беларусь, то, што тут даследавалі, увозілі ў сталіцу Расійскай імперыі, і яно трапляла ў Рэм. Там ёсць шмат такіх розных варыянтаў, прычым у Рэме, у атрыбуцыі, напісана, што гэта торбачка для грошаў. Паглядзіце на ўсіх гэтых хлопцаў, вы думаеце, у кожнага з іх былі грошы? Насамрэч гэтая торбачка была для чаго? Для тытуню, для люлькі і для крэсіва. Ось такія дробненькія торбачкі. Но хто не мог насіць ўсё разам, насіў паасобку. Вось кісеты. Кісеты з Гуменскага уезду, зноў-такі, са збору рускага этнаграфічнага музея скураныя. А вось палатняныя кісеты Віцебшына. Адзін з віцебскіх збораў, другі таксама са збору рускага этнаграфічнага музея. Ну, вось такі прыгожанькі расшыты. Гэта там бліжэй да сябе жа самая мяжа Беларусі і Расіі. Торбачкі. Калі трэба было ўзяць чагосьці паболей, былі торбачкі. Такія класічныя ганцавіцкія торбы з вытканым зверху арнаментам, даволі вялікія, з двумя вушкамі і на паяс. В прынцыпе, вось такія торбачкі ў нас у асноўным это ганцавіцкі раён. Больш такога я нідзе не сустракаў. Далей, просто звычайныя былі шэрыя торбы. У такую торбу можна ўжо ўзяць з сабой сабойку. І вельмі цікавая рэч – торбы паляўнічых. Як бы гэта торба зробленая просто зверху аздобленая нейкай дзічынай, но была такая архаічная рэч, якая ў Часлава Пяткевіча апісваецца, барсучыная торба. Выглядала яна вось так. Яна нават не шылася, просто бралі выдзеленую тушку барсука, задні лапкі да пярэдніх лапак, між сабой перавязвалася, галава як клапан зверху накідвалася. Бакі не прашывалі, каб можна было шырэй вужэй, туды нешта даўгое вставіць. Я шыра думаў, што вось то, што ў нас апісваецца, гэтая барсучыная торба, што я такого ўжо ніколі не пабачу. Але ж у пачатку 20-го стагоддзя паездзілі у рускім этнаграфічным музеі, вот такая барсучыная торба ў нас захавалася. Зноў такі, калі вернуцца да світак, світка з Магілёўшыны, канцік, аздоблены сіненькім, і унікальная беларуская тэрматорба вярэнька. Вярэнька плеценая з бяросты, два чахла, адзін вставляецца ў другі, даволі добра трымае цеплыню. У асноўным вярэнькі выкарыстоўваліся для пераносу ежы на поле, каб ежа ў нас яшчэ заставалася цёплай, можна было там смачненька ўжываць. І яшчэ адзін варыянт аксесуараў гэта кульбакі, якія нам дапамагалі пры хадзе, розныя варыянты кіёчкаў, палачак, якія нам патрэбны, в прынцыпе, калі мы станем крыху старэйшымі. Прычым тут вот вельмі цікавая, як бы фантазія абсалютна розная. То бок такая класічны варыянт кіёчка. Тут взялі палачку з галінкай, галіначку загнулі, паставілі тут, взялі, абрэзалі, вон там чорт нейкі атрымаўся з рогамі ці вухамі. То бок кожны як хацеў сабе так прыгожа і рабіў. Ну і пераходзім мы да самага такога вот цікавага, да таго, што ж у нас адбылося з нашым строем мужчынскім, куды ён падзеўся. Мода. Гарадская мода пачала яго выціскаць. І самае цікавае, што гарадская мода прыходзіла спачатку да дзяцей, а пасля ўжо да мужчынаў. Вось паглядзіце на гэтых хлопчыкаў з Пастаўскага раёна. Кепачка, камізэлічкі, штанішкі, ну вот проста франты вось. А паглядзіце ззаду на іх бацьку. Тунікападобная кашуля, кажух, кучма. То бок элементы гарадской моды траплялі ў наш строй спачатку праз дзіцячае адзенне. Вось хлопчык з Любаньскага раёна з камізэлічкай. Ну, в прынцыпе, гэта можна нават даволі лагічна патлумачыць. Вось жанчына разумее, што ёй трэба пашыць
камізэльку. Яна ніколі камізэльку не шыла, не краіла. Ну, прасцей же на дзецях патрэніравацца, там менш тканіны сыдзе на ўсе тыя выкрайкі. Пашыла дзіцёначку, пасля он вырас, новую пашыла, пасля, ну, ўжо зразумела, як гэта працуе, з трэцяга, чацвёртага разу можна і мужу свайму пашыць. Ну, спачатку вось оно ідзе праз дзяцей. Вось, што яшчэ цікавага, з'яўляецца у дзяцей кашулькі з кішэнямі. Кашулькі з кішэнямі, як бы ў нас спачатку дзецям, пасля дарослым. Вось вельмі цікавы момант. Ганцавіцкі раён, 100 год таму, і артэфакты, што былі зняты зараз. Дзве кішэнькі, у кагосьці расшытыя, у кагосьці не расшытыя, но, в прынцыпе, бачна. Хлопчыкі, хлопчыкі такія. Шкада, канешне, што не тая кашулька, што там, но не заўжды так супадае. Ну, пад уплывам такой гарадской моды паступова гэтыя кішэні ў нас прыходзяць да мужчын. 30-е годы ўжо і чалавек у гімнасцёрке з двума кішэнямі, які гусачак несе, і піджакі ўжо пачынаюць уваходзіць у нашу моду. Як бы ўсё ж такі 30-е годы, паступова ўсё ад нас сыходзіць у набыт. Вось, вельмі класны фотаздымак. Тут бачна, недзе, от, адразу бачна, што вот гэта ў нас чалавек з Пінска, А вось сусед прыехаў да яго з суседняй вёскі пакатацца на каньках. То есть тут у нас кажушок такі падбіты, а тут у нас і скураны плащ, і берет, і вот это ўсё. Тут вот таксама больш-менш. Там вот ось бачна, як яно адбываецца. Хлопцы суседні прыїжджалі ў горад, бачылі, што ў горадзе, рабілі сабе пад горад. Паступова-паступова такім чынам у нас ўсё... І, ну, хутчэй за ўсё шорты. Альбо у яго тут і як панчохі, і штаны вот так вот просто на выпуск аля галіфе. Тут надо нормальны фотаздымак разглядаць. А яшчэ што спрычынілася з тым, што мы пачалі губляць традыцыйнасць, гэта тое, што ў канцы 19 стагоддзя, да нас прыходзяць новыя тэхналогіі. Вышыўкі. Дагэтуль у нас у асноўным аздаблялі была вышыўка процягам. Просто туды-сюды нітку ганяем, адбіраючы, колькі нам трэба, колькі нам не трэба. Але ў канцы 19 стагоддзя распаўсюджваецца вышыўка крыжыкам. Ось як на мне. Вышыўка крыжыкам даволі хутка заваёвае папулярнасць, і у папулярнасці ў сялянскім асяродку, шмат у чым, таму крыжыку, уплывалі узорнікі, якія, от, зверху можна прачытаць, прэмія гліцэрынаваму мылу. Фірма Бракар энд Ко, руская фірма парфюмерная, сам спадар Бракар быў французам, жонка была бельгійкай. Вялі парфюмерны бізнес. І вось я, гэтая фірма мела некалькі такіх вельмі добрых маркетынгавых крокаў. Напрыклад, на адной з выставаў у Пецербурзе яны пабудавалі фантан са сваімі духамі. З фантана выліваліся духі. І ўсе туды прыходзілі з банкамі вось гэтых халяўных духоў набраць. Апроч непасрэдна парфуму рабілі яны і сродкі гігіены, мыла. І тут спрацавала вось так, два ў адным. Трэба было пашыраць рынак. Трэба было камусьці гэтае простае мыла прадаваць. А ў народзе як? Мядзведзь ніколі не мыецца, пра тое здаровы. Трэба было неяк простаму селяніну прадаць мыла. За адну капейку. Спецыяльна выпусцілі таннае мыла. Но селянін мылам карыстацца не хацеў. І вось жонка прапанавала, давайце мы гэтае мыла загарнем в узорнікі для вышыўкі. І жанчына, па сутнасці, купляла не мыла, а вось гэтую паперку, якое мыла загорнута, узорнік для вышыўкі, каб на гарадскі манер пачаць вышываць. Ну, раз ўжо у нас тут, раз ужо прэміі к узорніку ідзе мыла, то будзем і мылам мыцца. З аднаго боку, такі крок дазволю палепшыць санітарны стан вёскі. З іншага боку, ён пачаў забіваць традыцыйную вышыўку. Пачалі вышываць ужо па гэтым узорнікам. З гэтых узорнікаў трапляе раслінны арнамент на нашы кашулі. Узорнікі, канешне ж, вот гэтыя, якія трапілі ў сялянскі асяродак. Таму што ў гарадскі мяшанскі асяродак траплялі ўзорнікі, якія друкаваліся ў часопісах «Веснік моды», якія друкаваліся ў часопісе «Родзіна». Былі проста ўзорнікі маленькімі кніжачкамі прадаваліся на рынках, на кірмашах. Узорнікі для вышыўкі крыжыкам пастаўлялі фірмы, якія выпускалі ніткі. Напрыклад, такая фірма DMC, Dollfuss Mig & Company, і зараз існуе, выпускае ніткі. Яна існавала яшчэ ў 19 стагоддзі. І яна разам з ніткамі, якія адпраўляла для продаж, дасылала і маленькія кніжачкі-узорнікі, дзе вось такімі схемамі было паказана, як вышываць крыжыкам розныя ўзоры, лічбы, літары, нейкія малюнкі. То бок, яна папулярызавала, каб... Людзі пачыналі вышываць, больш нітак куплялі.
То бок, ну, гэта трапляла ў мяшанскі асяродак. У сялянскі асяродак у асноўным, дзякуючы мылу фірмы Бракар, таму і даволі часта гэтыя ўзоры па ўзорнікам шытыя называлі мыльнымі альбо бракараўскімі. Спачатку гэта было даволі стрымана. Просто ружу кветку. Яшчэ быў адзін такі цікавы момант, як пісалі рускія даследчыкі, што дзякуючы бракару людзі дазналіся, што ёсць такая кветка ружа. Таму што шмат дзе ў Расійскай імперыі ружу не культывавалі. Но пасля таго, як яна пачала з'яўляцца на вышуках, людзі пачалі задавацца пытаннем, а дзе ж гэтую кветку здабыць. І пачалася яшчэ і культывацыя ружы ў пэўных рэгіёнах. Паступова вось гэтыя кветкі нашы ўсё разрасталіся і разрасталіся на нашых кашулях. Ну там, дарэчы, гэтыя вышыўкі, яны браліся з еўрапейскіх узорнікаў для вышыўкі яшчэ пачатку 19-го стагоддзя, там і геаметрыя была, і вось гэтыя кветкі, а пасля пачалі збіраць у канцы 19-го стагоддзя, ну не ў канцы, там у апошняй траціне 19-го стагоддзя, на хвалі рамантызму, на хвалі надыходзячага мадэрна з'явілася прага да гістарызмаў. Да розных гістарызмаў, тады ў нас у Расійскай імперыі з'яўляецца псеўдарускі стыль альбо рэтраспектыўна-рускі, все эти прянічныя домікі, казачныя, драўляныя, которые выліліся пасля ў рускі драўляны мадэрн, і вось на фоне ўсяго гэтага пошуку пасконнага і сконнага звярнуліся і да вышыўкі. І паехалі, пачалі збіраць і вось такімі ўзорнікамі друкаваць там узоры маларасійскай вышыўкі, узоры велікарускай маларасійскай вышыўкі. І калі нехта да этого падыходзіў больш-менш так добра, то ён рэальна недзе там гэтыя ўзоры вышыўкі знаходзіў, пераносіў. Калі не, то бралі еўрапейскія ўзоры, ўзорнікі 19-го стагоддзя выдавалі за ісціна-рускія ўзорнікі. І вось, там жа ў нас з'явіліся літары. Цяпер жанчына можа вышыць літары. Вельмі рэдка ініцыялы ў нас сустракаюцца, прычым выдаваліся асобна. Ну, это для гарадской культуры. Узорнікі для ініцыялаў для меткі бялізны. То бок просто цэлая кніжка на 15 старонак, дзе ўсе літары рознымі шрыфтамі, як іх можна крыжыкам вышыць. Каб вышыць на бялізне. Ну, у вясковым асяродку яно пераходзіла на вось такія ініцыялы і на адзенне, як бы, ну, мужчынскую кашулю з ініцыялами я бачу одну, якая у нас у Аршанскім музеі знаходзіцца. Жаночых кашуль з ініцыялами кроху болей бачу. Но самае цікавае, як у нас з'явіліся гэты узорнікі, я бачу такі рушнічок, як бы просто, там некі геометрычны узор, а ўнізе 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Пабачылі лічбы і вырашылі, ну што-то прыгожае, можна ж вышыць. Апроч ініцыялаў, во, якая прыгажосць, бабачкі. Виноградная лоза. Ну. Вось узорник, вось кашуля. Табок, вось гэтыя узорнікі у нас всю нашу прыгажосць і архаіку забілі. Прычым, зноў-такі, гэта старонка з нейкага непазначанага узорніка. Такі ж самы малюнак ёсць ва узорніку, там 25 староначак, невялічкая кніжачка, узоры маларасійскай вышывкі ЕКД 1880-х гадоў. І там была. І тут, то бок яны яшчэ з узорніка в узорнік гэтыя малюнкі ў нас качывалі. Ну, апроч, значыцца, вышыўкі крыжыкам, да нас прыходзяць і вышыўкі тамбурным швом, вышыўкі рознымі такімі дэкаратыўнымі швамі, што ў нас добра бачна на гэтай кашулі з Брэсцкага раёну. І вось такі цікавы момант, што я казаў, як галіфэ паўплывала на развіццё нашага строю. Кашулі сталі карацейшымі. Таму што вось гэта шыкоўнае галіфэ немагчыма было хаваць пад кашулей. Яго трэба было паказаць усім, таму што тут ужо твае штанцы – это самае лепшае, што ў цябе апранута. І адпаведна, даўжыня кашулек становілася ўсё менш, менш і менш. Вось тут на двух гэтых прыкладах вельмі добра бачна, што ў нас каб галіфэ не хавалася, і кашулька яшчэ заставалася даволі такой прыстойнай. Пад уплывам гарадской моды да нас трапляюць і ўжо простыя гарадскія кашулі, ну, это, ну, Хоцімскі район, руская касаваротка, там прамысловасць ваўняная выціснула традыцыйны строй яшчэ ў пачатку 19-го стагоддзя, ўжо кашулі пачаліся шыцца з крамных тканінаў, фарбаваных тканінаў, вось, праз горад гэтая мода да пачатку 20-го стагоддзя даходзіць і да вёсак. Ну, цудоўная кашуля ўжо проста зусім такога гарадскога крою, з разнымі вытачкамі, вышыўкамі, прошыўкамі, з крамной тканіны, ну, аздобіць трэба, вышылі, все як мае быць. Ну, і як бы
апошняе, што ў нас было, гэта 40-е годы, ужо па ўзорнікам зусім іншым, такая паліхромная, вышыўка крыжыкам, такая аля-геаметрыя, распаўсюджана была па ўсім Савецкім Саюзе, і ва Украіне, і ў Беларусі, і ў Расіі вось такія кашулькі можна знайсці. Як бы можна сказаць, што гэта была апошняя кропка ў развіцці нашага мужчынскага строя. Далі ўжо проста ўсе перайшлі на крамное адзенне, крамную тканіну, і на гэтым усё. Што ж, калі ў вас ёсць якія пытанні, з радасцю на іх адкажу. А вось перад апошні фотаздымак там увогуле гэта мужчынская была фоташтука. Гэта мужчынская. Гэта мужчынская. Да. Дзе яна захоўваецца? У музеі народнай архітэктуры і побыту. Ну, як бы яна ад здатчыка ішла як мужчынская кашуля, толькі яна ўжо такого кроя больш гарадскога, ну, а чаму вы лічыце, што мужчына не можа хацець быць прыгожым? Ну. На некаторых кніжках ёсць даволі шмат інфармацыі пра тое, што ўзоры маюць нейкі сімвалы, там, сонейка, сонейка, там, збожа і так далі. Скажыце, што-небудзь на гэты конт? Ну, ёсць такая навука семіотыка, якая спрабуе гэтым займацца. А ёсць матэрыяльная культура і ёсць носьбіты. Калі мы пытаемся ў носьбітаў, мы так робім, таму што так рабілі нашы дзяды, а яны так рабілі, таму што так рабілі іх дзяды. На дадзены момант ад носьбіта традыцыі, які яшчэ захаваўся, немагчыма атрымаць гэтую інфармацыю, таму што вось так ёсць. Ёсць куча розных кабінетных інтэрпрэтацый. Частка гэтых інтэрпрэтацый можа быць слушнай. Частка ўходзіць вельмі далёка. Вось у нас зараз вельмі папулярна, гэта узор багацця, узор сям'і, у рускіх одолень трава, перуніца, гэтак далей. Берем вось все гэтыя узоры, якія яны там называюцца, там одолень трава, там перуніца, там крывакрыж, прыгожа. Адчыняем ткацкія традыцыі Паднепроўя, што ветка выпускала ў 2008 годзе, яны там занатавалі. Занатавалі яшчэ з людзей, узоры, там у неглюбская ткацкая традыцыя, там і ведмэджі ёсць, ладна, добра, далей. Все гэтыя узоры, крючок, крячок, лапа. Назвы вельмі простыя, няма там ніякіх перуніц, одолень трав, жыцця і багацця. Зноў такі, ёсць пэўныя, ось як яно тлумачыцца, самая простая сімболіка. Тому што чым складаней сімболіка, тым складаней тлумачыцца. Просты крыж. Крыж – это сімбаль агня. Вядомы усім культурам, а ад самай старажытнасці ёсць там некаторыя даследчыкі, які кажуць, што яшчэ з эпохі Мусціе, недзе там у Афрыкі знайшлі нейкі там костку скевіцу, на якой этот крыж был вытрабаны. Што ўжо тады першыя зачаткі мастацтва чалавека. Чаму крыж – гэта сімбаль агня? Тлумачыцца все вельмі проста. Першы варыянт – складзеныя дровы у ачагу. Другі варыянт – у беларусаў гэта захавалася ў 19 годзе самы архаічны спосаб здабыцця агня. Калі адну палку церлі вось так вот аб іншую. Не свідраванні, не вогнены плуг, там не скабленні, а просто вось так вот дзве палкі. У Мужчынскага, у культуры славянскай, вось гэты архаічны спосаб здабыцця агня у нас захоўваецца. Далей – ромб. Мы тчэм, мы кола атрымаць не можам. Адпаведна, ромб – гэта кола вытканае, а кола – это сімбаль сонца. Глядзім далей. Ромб – а гэта засеянае поле. Так гэта сонца, ці гэта засеянае поле? Тут ўжо пачынаецца вось гэта інтэрпрэтацыі кабінетныя. Ідзем далей. Васьміканцовая зорка. Архетыпічны сімбаль сустракаецца амаль ва ўсіх культурах на зямлі. Ён з'явіўся, пэўна, як з'явіўся чалавек. Недзе сям'я. Недзе агонь, недзе багацце. То бок і кожны з даследчыкаў, абапіраючыся на семіотыку, будзе даказваць, што яго канцэпцыя найбольш слушная. Нет, гэта ўсё ж такі агонь. Нет, гэта ўсё ж такі багацце. Нет, гэта ўсё ж такі сімбаль месяца. Але ж па носьбітах мы не можам атрымаць інфармацыю, што ўкладалі тыя жанчыны, якія гэта ткалі, якія гэта вышывалі. Бо яны гэта рабілі, таму што так рабілі іх бабулі, а так рабілі іх бабулі. Ёсць пераемнасць узора, няма пераемнасці сэнса гэтага узора. То бок казаць, што нейкая інтэрпрэтацыя узора можа быць максімальна слушнай, мы не можам, бо заўжды знойдзецца іншы кабінетны даследчык, які скажа, а ўсё ж такі я лічу, што гэта ось нешта іншае. А ад носьбітаў мы гэтай інфармацыі, да жаль, атрымаць ужо не можам.
А па вышыўцы на адзенні можна было дазнацца пра жыццё мужчыны? Ну, калі это вышывалася з узорнікаў, якое было загорнута мыла, то хоча за ўсё не. Таму што ў жаночым адзенні, як распавядалі ў мастацкім музеі, на рукаў жанчыны нашывалі палоскі узору, і гэта лічылася, колькі ў яе дзяцей. Пытанне, ў якім рэгіёне, таму што, умоўна кажучы, мы бярэм маё любімае асіповічы. Асіповічы, жаночая кашуля, класіка, 5 вышытых альбо вытканых палосак. 5. Але ж не кожная жанчына мела 5 дзяцей. Але вось у гэтым рэгіёне было прынята роўна 5. Паедзем куды-небудзь на капыль. Адна на паліку, адна на рукаве. Так што, усе па 2 дзяцёнка мелі. Гэта можа быць вельмі-вельмі лакальная традыцыя якой-небудзь там адной, двух, трох вёсак. Я гэтага не адмаўляю, таму што такія лакальныя традыцыі маглі існаваць. Но ў асноўным гэта не так. Да, па ўзроўню аздобленасці кашулі было бачна, наколькі жонка яго кахае. І наколькі жонка ў яго добрая майстрыха. Вот всё, што можна было сказаць. А вось, зноў такі. Адчыняем носьбітаў, адчыняем кнігі. У асіповіцкім раёне паяс насілі завязаным на левы бок. Всё. Незалежна ад таго, жанаты, не жанаты, з дзіцёнкам, без дзіцёнка. У асіповіцкім раёне паяс насілі з левага боку. Вось гэтая апазіцыя права-лева, зноў такі, это ў нас з'яўляецца кабінетная. Гэтая апазіцыя правая, левая, мужчынская, жаночая вельмі добра прасочваецца ў абрадах, у нейкіх такіх святых дзеях. Там, да нават у царкві правая палова мужчынская, левая палова жаночая, справа Єзус, злева Багародзіца. У нейкіх такіх вялікіх міфічных сакральных. Як толькі мы трапляем у матэрыяльную культуру, матэрыяльная культура ўсё разбівае. Колькі разоў казалі, а ў цяк кашуля на жаночы узор пашыта, вот запах налева. А ну, мы бачылі шмат кашуляў, дзе запах налева, світкі. А это то дакладна мужчынская швідка, у яе ж запах налева, у мужчынскай мусіць быць направа. Гэта кабінетныя домыслы, которые ў 19 стагоддзі просто не заўжды вось гэтыя універсалі, якія працуюць у нейкіх міфалагічных рэчах, у нас працуюць у матэрыяльнай культуры, таму што матэрыяльная культура дае шмат розных падставаў меркаваць, што магло быць і так, і так. Вы звязалі налева, штосьці думалі? Не, што прызвычаю ўсё з гэтага боку вязаць. Два пытанні. Першае, у вас там была фотка паяса з вёскі Хутар, Славорскі ці калі? Светлагорскі район. Дзе яе можна набыць? І таксама раскрыць, калі вас побольш падрабязна, што за Луіза Арнербойт? Луіза Арнербойт? І дзе калі? Луіза Арнербойт, этнограф, жанчына са Злучаных Штатаў, павандравала па ўсім свеце, на Палесі ў Беларусі заезжала на пеншыну, пасля паехала, па-моему, ў Мікранезію ці ў Палінезію даследаваць. А ёсць універсітэт Мілуокі, у якім яна выкладала, і ў гэтым універсітэце Мілуокі, у іх ёсць сайт, на сайце выкладзены алішбаваныя фотаздымкі. Негатывы Луізы Арнербойт з яе аўтарскімі подпісамі. Яны ўсе там ёсць, у добрай якасці, можна паглядзець. Яна, калі вандравала па Беларусі, вельмі-вельмі так дасканала звяртала ўвагу на рыбалоўства. У яе вельмі шмат здымкаў па рыбалоўстве, бучы, сеткі, ўсё гэтае ёсць. Вось пінскі кірмаш, як такую з'яву яна здымала. У нас, калі не памыляюся, у 2004 годзе, по-моему, у Берасці выдавалася кніга «Беларусь у здымках Луізы Арнербойт». Но там не ўсё. На сайте універсітэта Мілуокі, калі там пашукаць, можна знайсці. Паяс з вёскі Хутар, Светлагорскі район, можна набыць у вёскі Хутар, Светлагорскі район, калі там яшчэ ёсць бабулькі, у которых гэтыя старыя паясы захаваліся. Гэта музейны экспанат, прывезены з гэтай вёскі. То есть, это арыгінальны паяс, якому 100 гатоў. У музеі народнай архітэктуры і побыту гэты паяс. Ну, гэта я рабіў сабе рэканструкцыю па, ну, якраз такі адрэзаным каўнеры і манішкі, што захавалася з Пухавіцкага района. Всё ж такі, у меня прадзед у вёскі Бабы Пухавіцкага района жыў. Ёсць у меня яшчэ кашуля рэканструкцыя на Асіповіцкі район, працоўная з гэтай тонкай планкай. Просто абіраў тое, што смог знайсці блізкае да сваіх радавых мясцінаў. Паяс просто вытканы некім з майстроў, зусім даўно узяты ў майго сябра. Ён просто па колеру адпавядае сюды. У меня па Асіповіцкі
хочу замовить желтый, брал червоно-желтый, вытканный на дошечках, такі просто узор у нас у Осіповичах сустракається, але він тонкий. Якби під такою заможною кашулю тонкий поїзд таки не опранеш. Все ж таки хотілося попригажей бути. А ноговіці – це просто ноговіці, ніяка не реконструкція. Просто по кольору підходять, каб не тягати з собою ще і льняні ноговіці. Подкажіть, на кольці можна знайти, побачити кашулю центрального регіону? Ми бачили частку Волужин, що там нічого. Центральный регион, область, ну... Якая частка Минской области? Потому что Клецк, Копыль, там вельми тяжко все. Ну, як бы, полнач и заход Беларуси, традиционный строй отходит раней. Найбольш он протримался на поудне на Полесе, найменьше на Городенщине и на Витебшине. Звязано это с развитием этих регионов. Урбанизация. У нас, калі мы берем Гарадзеншину, полнач, полночный заход меншины, праз кожные 10 километров мястэчка. Мястэчка, городки. Там уже зусім інший социальный класс жил, там уже жили мяшчане, и они у адзенні выразно адрознівались от селян. Плюс городні ткацкія мануфактуры, там простей уже было здобыть крамную тканину, за якою все шилося. І самое цікаве, что ось, і навіть по жаночому адзенню то ж саме, уже переходили на крамное адзенне, на крамную тканину, но ось на Гарадзеншині спадніцы жанчыны ще самі ткали. А вось кашулі, як на узор под блузы, ці просто з крамной тканіни стіплої шили. З мужчинами то ж саме, якби, яно... От, Плавський був святар, у 1870-х годах описував Крева. Невеличкий такий артикул, містечко Крева. І ось там він так вельми добре пише, що Крева, ну просто велика вёска. Але ж всі місцеві лічать себе не селянами, а мяшчанами. І у адзенні виразно адрозніваються від навокольних селян. І у світки їх іншого кольору, і крої їх інші, і у скураних ботах ходять, і там кашулі інші. І, відповідно, браці, якби захад, повношний захад, там значно більше гэтых містечків, значно менш вёсак, і вже простей було пайсці на кірмаш у містечку, набыць уже нешта. А у нас же завжди все городское лепш за свойское. Была такая цудовная історія, розповідали мені этнографи, приехали опытывать бабульку. Кудысьці, ну, немає розніцы куды, это могло адбыцца ў любым кутку Беларусі. А там у бабулькі яны бачаць, сала стаіць, калбасы, самагоначка. А бабулька ім ставіць на стол ліверку і бутылку чарніла. А яна ў... Людзі з горада прыехала, яна ў краме набыла крамное. Это же крамное, што я ім буду вот это свойскае? Вот крамное трэба людзям. І колькі не тлумачылі, да вот это ваша лепш. Да не, вот же это ж крамное. Так і было с адзеннем, як бы крамное, яно ў разы лепш, чым своё саматужнае. Скураныя боты у нас як бы прыйшлі, як людзі сталі заможнымі. Яны былі ў нас боты з вялікімі халявамі археалагічна, там на 15-е стагоддзе, на Вільню яны ў нас ужо ёсць. І нават у мяшчан. Ну і там у вайскова саслоўя, на як бы да сялян, ну калі хлопец вернуўся з рэкрутаў, ён мог прынесці боты. А так, боты яны былі паказчыкам статуса, паказчыкам заможнасці. Адпаведна, найбольш так яны ўжо пачынаюць пашырацца ў пачатку стагоддзя. І то ў нас было куча такіх жартаў, вось такі народныя жарты пра шляхту. Да які ён шляхцюк, адзін бот мае, на правую ногу апрануў, ногу з брышкі выставіў і едзе, а левую ў сена схаваў бы, яна голая. Адна пара ботаў магла быць на ўсю сям'ю. Як бы бацька апранаў, калі ішоў у царкву, сына апранаў, калі ішоў на вячоркі. Менавіта. Да, і толькі там апраналі. Каб не стаптаць. Яны ж яшчэ і ўнукам пасля пяройдуць. Я ж прыгадваю эту прымаўку. Мужык за раменчык і жалезку удавіцца. А гэта раменчык, гэта скура. Як навучыліся скуру вырабляць? Ну, шаялавы, хромавы, там прыйшла... Не, ну скура сырамяць у нас у 19 стагоддзі спакойна выраблялася. І пасталы ж у нас вядомы з археалагічных часоў. Просто на боты трэба шмат скуры і трэба яшчэ ўмець падэшву зрабіць. Тому што пасталы яны мягкія, яны без падэшвы. Просто абгарнуліся і ўсё. Пытанне, а ці ткалі вот манішкі і
на кашулі ці нікая. Манішкі з большага тыя, што я сустракаў, вышытыя. Затканыя ўзоры маглі быць на каўнерыках, на каўнерах адкладных маглі быць падзатканыя ўзоры. Ну вось як мы па лесе бачылі проста на рукавы затканы ўзор. А вось каб тканыя манішкі, я вот сходу не прыгадаю, збольшага я тое все, што сустракаў, вышытае, но ткацтва, вось кажу, на каўнерах бачу ткацтва, і на стойках, і на адкладзеных каўнерах, на каўнерыках бачу ткацтва. Ну, падол мог быць пра тканыя манішкі, збольшага вышытыя сустракаў. Ткацтва не затканы быў, не вышываны тканы. Тканы ёсць, і ўсе паваходкі хатынічы таксама можа Ну, ну, затканае магло быць, но ўсё адно ўжо найбольш пашыраная была вышыўка. Калі кніжка будзе? Якая? Яшчэ не хутка. Табак вы разумееце, што гэта вельмі шмат матэрыяла, а яго яшчэ трэба яшчэ і больш збіраць, і больш збіраць, і больш збіраць. Будзе? Не ўпэўнены. А чаму шкура была такім дэфіцытам? У іх жывёл не было? Ну, цяжка сказаць. То такая сітуацыя, меў зносіны з людзьмі Сярэдняй Азіі, паказваем беклагу для пераноска вады. Яна пытаюцца, яна што, драўляная? Так яна ж цяжкая, яна ж важыць столькі, колькі туды можна вады наліць. Чаму вы скураныя бурдзякі не рубілі? Вот у нас все скураныя бурдзякі для вады. Но у нас как бы не сустракаў я. Скура ішла, галоўная, на што была патрэбна скура, гэта на збрую, на конскую збрую. На коні, на вола, таму што гэта забяспечвае наше жыццё. Далей на цэп, каб біч стабільна злучыць. І як бы улічваючы, што шмат хто ў нас зараз рамантызуе вось гэты сялянскі побыт, но па сутнасці да сярэдзіны 20-го стагоддзя ў нас сяляне не жылі, а выжывалі. І вось спачатку трэба вось базавыя патрэбы, патрэбы, каб пракарміць сабе, забяспечыць, а ўжо пасля, ну, жывёла ў нас ёсць адна карова. І мы ж не будзем біць карову, каб атрымаць скуру, калі яна нам дае малако. Так, абмоткі. Абмоткі, парцянкі. Так. А зімой, зімой таксама насілі лапці, тады ваўняную абмотку, парцянку рабілі. Самае цікавае вось для мяне это пытанне, чаму ў нас у традыцыйнай культуры вязанне, вязаныя рэчы амаль цалкам адсутнічаюць. Узяць нашых суседзяў, Літва, Латвія, куча вязаных рукавічак. Тое, што ў нас пашытыя рукавіцы скураныя, там ці тое сёе, там ёсць некалькі звестак, некалькі згадак пра нейкія вязаныя рэчы ў беларусаў. Усё. Хаця падавалася б, нашы суседзі, ну, карункі плілі, там, як бы тэхналогію можна было засвоіць, але чамусьці у нас гэтае ў сялянскім побыце адсутнічала. Геаметрычны. Не, у нас у асноўным класіка гэта геаметрычны арнамент, альбо проста паласа затканая. Калі пачынае нешта расліннае, гэта ўжо ўсё прыйшло з узорнікаў. Птушачкі, чалавечкі, гэта ўсё прыходзіць з узорнікаў. Для нашай культуры гэта не было ўласціва. То есть у нас найбольш архаічны, вось гэты геаметрычны арнамент, ён захаваўся. У нас ён як закансерваваўся, так далей нікуды і не пайшоў. У нашых суседзяў як бы тая ж самая Украіна, раслінны арнамент, розныя раслінныя фігуры сустракаюцца даволі масава. У балтыйскіх краінах альбо геаметрычны арнамент, альбо бывае дзе ў разы менш арнамента. Расія, руская поўнач, розныя зааморфныя, там розныя цудаптушкі і вытканыя, і вышытыя, якія не з узорніка, а ў іх у культуры былі. Польша, там больш на каларыстыку быў упор. Як бы, вот такая самая-самая архаіка, гэта Беларусь, гэта поўнач Украіны, Валынь, дзе таксама геаметрычны паласаты арнамент крыху захаваўся, і частка Балтыі. Но там як бы Латвія, в прынцыпе, даволі урбанізавана была, там мала што, там паясы, ў асноўным захаваліся паясы, а вось па адзенню шмат дзе там ўжо проста абсалютна без арнамента былі белыя кашулі. Як бы фартухі там ужо свая спецыфіка. Дякую вас нашому лектору.
Что ж, дякую вам, что завітали. Да, побачення.